Вейп дае магчымасць людзям атрымліваць той же самы нікатын, але з меншай шкодай. Калі мы паглядзім на статыстыку, магчыма, зараз скажу не толькі пра вейпы, ёсць цэлы набор сродкаў, якія ўтрымліваюць нікатын, але дазваляюць яго спажыць, не спальваючы цыгарету. Сэнс у гэтых смолах, так? Так, самая вялікая шкода у дыме, які ўдыхае чалавек, калі ён паліць. Калі гэты складнік выключаецца, то тады 90% шкоды просто губляецца. Нават сам сродак, які рэкамендаваны Сусветнай арганізацыяй аховы здароўя, нікатын-замяшчальная тэрапія. Гэта пластыры ці таблеткі з нікатынам. Яно асноўна тым, што сам па сабе нікатын не шкодзіць, амаль што не шкодзіць, але галоўны складнік шкоды просто прыбіраецца. Гучыць, доктар, так, нібыта ты топіш за вейп. Можна так не так сказаць. В пэўным сэнсе я не таплю ў тым сэнсе, што... Як сродкам лячэння, замяшчэння? Так, як сродак змовы ад цыгарет. Прычым з двух бакоў. З аднаго боку ёсць даследаванні, якія паказалі, што пераход на вейпы дазваляе потым выйсці ўвогуле са спажывання нікатыну, а нават калі чалавеку не атрымліваецца цалкам спыніць, то калі ён перайдзе на вейп, ці на снюс, ці на пауч, то гэта будзе істотна меншая шкода для арганізма.